Спачатку заходнія суседзі з Беларусю зачынілі амаль усе памежныя пераходы. Цяпер Літва скарачае амаль удвая аўтобусны рух паміж краінамі. Цягнікі не ходзяць ужо некалькі год. Плануе абмежаваць транспартны рух з Беларусю і Латвія. Ну і у нашай рэдакцыі Руслан Ігнатович ужо другі дзень капае гэтую тэму. Руслане, вітаем цябе. Калі ласка, што адбываецца на мяжы цяпер? Таксама чаго варта чакаць беларусам? Вось, ці будуць нейкія паслабленні, магчыма, пры выездзе з краіны? Альбо, толькі горш будзе, калі ласка. Вітаю, калегі, і зараз я все распавяду. Апошнія дні паказалі, што сітуацыя на межах Беларусі і краінаў Еўразвязу пагаршаецца не эпізадычна, а сістэмна. Дзень 12 жніўня стаў паваротным для аднаго з апошніх адносна стабільных транспартных маршрутаў у Еўропу. Беларускі Менск-Транс і літоўскі Еўролайнс прыпынілі большую частку аўтобусных рэйсаў паміж Менскам і Вільняй. Афіцыйная прычына – няма дазволаў, што выдае Літва. Але гэта толькі вяршыня айсбергу. Што мы маем у фактах? З пачатку 2024 года ўрад Літвы удвая скараціў колькасць такіх дазволаў з 58 до 29 на месяц. І выглядае, што гэта не тэхнічны крок, а частка паслядоўнай палітычнай лініі – звесці кантакты з Беларусю да мінімуму. Кожны дазвол выдаецца на падставе парытэту, калі яго атрымлівае літоўскі перавознік, аналагічны мае атрымаць і беларускі. Гэта азначае, што нават пры жаданні павялічыць колькасць рэйсаў, зрабіць гэта немагчыма без удзелу дзяржаўных структураў Беларусі, а яны ў Літве цяпер хіба ў нейкім чорным спісе. Ёсць і іншае тлумачэнне. У Еўролайнс узгадалі літоўскія вайсковыя вучэнні «Люты воўк-2025» каля беларускай мяжы. Але відавочна, што гэта толькі дадатковы фон, які ўлады Літвы выкарыстоўваюць для ўзмацнення сваёй пазіцыі. Літоўская адміністрацыя транспартнай бяспекі ў сваёй пастанове спасылаецца на уведзенае ўрадам надзвычайнае становішча на мяжы з Беларусю. Маўляў, цяпер не стае рэсурсаў для кантролю на памежных пераходах. А ўжо сёння стала вядома, што іншая суседка, Латвія, з 15 кастрычніка забароніць усе нерэгулярныя рэйсы ў Беларусь праз 3 памежныя пункты. Гэта не закрыццё мяжы цалкам, але яшчэ адзін крок да стварэння вакол Беларусі заслоны. Але ведаеце, што прыкра для мяне асабіста. З моманту учорашніх абвестак пра скасаванне рэйсаў мы не пачулі ні слова ад беларускіх дэмакратычных сілаў. Маўчанне асабліва дзіўнае, калі ведаць, што яшчэ нядаўна ад дыяспары і беларусаў унутры краіны гучалі заклікі да Святланы Ціханаўскай дамовіцца з Вільняй, хаця б на цягнік Вільня-Менск-Вільня. Такі маршрут быў бы не толькі гуманітарным каналам, але і сімвалам, што беларускае грамадства не цалкам адразанае ад Еўропы, але каб пачаць пра гэта гаварыць, патрэбная палітычная воля і публічная пазіцыя. І чаго ж чакаць беларусам? У найбліжэйшай перспектыве спадзявацца на паляпшэнне сітуацыі не выпадае. У верасні ў Беларусі адбудуцца вайсковыя вучэнні «Захад-2025». Сёння міністр абароны Віктар Хрэнін ужо пагражаў выпрабаваннем ракетнага комплексу «Арэшнік» і выкарыстаннем ядравай зброі. А гэта яшчэ адзін важкі аргумент для суседзяў, каб адмежавацца ад нас. Мы можам убачыць далейшае скарачэнне квотаў на аўтобусныя рэйсы, павелічэнне часу правяранняў на мяжы, рост цэнаў на квіткі. Фактычна, для беларусаў пачынае фармавацца сучасная версія жалезнай заслоны. Калегі? Руслан, то як цяпер дабірацца да Вільні, Еўразвязу агулам? Якія альтэрнатыўныя шляхі ты даследаваў, глядзеў? Канешне, ёсць такі перавознік, як «Экалайнс». Ён яшчэ мае дазволы, можа ездзіць, але там кошт квіткоў дасягае больш за $100. Ёсць таксама шлях праз Калінінград. Трэба туды патрапіць неяк. А потым ужо аўтобусам ехаць у Літву ці ў Польшу. А на падсадку? Можна сесть, конечно, на падсадку. Для гэтага трэба зайсці ў адмысловыя тэлеграм-чаты. Кошт прыкладна будзе каля 60 евро, але тут важны ёсць момант. Калі мы едзем на аўтобусе, для аўтобусаў ёсць выделена лінія такая, да? Тут мы мусім тады звычайна стаяць разам з
звыклымі аўтамабілямі, і гэта можа цягнуцца там, ну не ведаю, 10-15 гадзін. Усё залежыць ад таго, як у дадзены момант там будуць працаваць памежныя службы адной ці іншай краіны. А ёсць яшчэ таксама іншы шлях, напрыклад, праз Варшаву. І замест наўпроставага кіламетражу 188 кіламетраў паміж Менскам і Вільняй людзям давядзецца стаяць на мяжы з Польшай, гэта 16 гадзін, ехаць у Варшаву, перасаджвацца на аўтобус альбо цягнік і ехаць у Вільню. А гэта ўжо больш за 1000 кіламетраў. Так. Ну, то подсадка ці попадать просто в эти аўтобусы, што засталіся, хіба што адзін і такі эфектыўны? Ну, яшчэ ёсць шматлікія шляхі, я не заклікаю гаспадарства, калі што, пратораныя грамадзянамі далёкіх паўднёвых краінаў. Вось. Я яшчэ раз я не паўтараю, ну а калі ўжо жартам падсумаваць, то што, Руслане, атрымліваецца джипам, толькі на джипе ездзіць праз мяжу? Лепш гэтага не рабіць. Вось, правильно. Дамагацца, каб беларусы мелі вось гэтае спалучэнне з Еўропай. Ведаеце, я тут магу успомніць такі момант, калі ў свой час дзяржаўным тэлеканалам у Беларусі забаранілі, пазбавілі іх ліцэнзіяў на спартовыя трансляцыі, беларусы пачалі глядзець расійскія федэральныя тэлеканалы, пачалі глядзець футбол там. І зараз замест таго, каб піць каву ў Вільні, у Варшаве, атрымліваць адукацыю. Да, атрымліваць адукацыю і гэтак далей, людзі могуць проста паехаць ва ўмоўную там Маскву і піць каву там, і вучыцца там, на жаль. Мажэйка, палітычны аналітык, з намі на відэасувязі. Вечар добры, Вадзім. Прывітанне, спадарства. Прывітанне. Вось апошнія гэтыя навіны пра Літву, хаця это не до конца навіны. Рашэнне было прынята яшчэ ў 2024 годзе, як аказваецца, цяпер яны толькі спахапіліся і гэтыя квоты так скарацілі на беларускія аўтобусы. Але бачыш ты ў гэтым нейкую палітычную лінію адмысловую Вільню на тое, каб зачыняцца все-таки ад беларусаў, каб менш кантактаў, менш прыязджалі беларусаў у Літву? Ну, безумоўна, гэтыя рэйсы скарачаюцца не таму, што аўтобусы скончыліся ці дарогі паламаліся. Ясна, што гэта рашэнне палітычнае, і гэта рашэнне адбываецца, я б сказаў, у кантэксце, ну, па-першае, ну, прост настрою ў Літве, бо так, сапраўды, задарэчы, не толькі Літва, ва ўсёй Еўропе мы бачым настроі не надта прыязныя да міграцыі, і нават калі міграцыя вельмі часовай на дзень-другі, калі вось так прыязджаюць, нават гэта часам выклікае не лепшае ўражанне. І ясна, што другі вялікі чыннік – гэта чыннік бяспекі, бо сапраўды адная справа, калі ты правяраеш такія аўтобусы ў мірны час, ну, па шчырасці мы ўсе ведаем, што часцяком такія праверкі – гэта тэатр бяспекі, і хтось там, умовно, колькі гляджоў Белсата могуць узгадаць, як яны там кантрабандай правозілі умовно там сала, каўбасу праз беларуска-еўрапейскую мяжу колькі разоў. І могуць уявіць, колькі разоў такой же самай кантрабанды там могуць правозіць рускія дыверсанты, зброі ці выбухоўкі. І мы разумеем, што, на жаль, гэта шмат у чым не надта лёгка кантраляваць, і таму вось гэтыя зараз аргументы бяспекавыя, і так яны часцяком сёння ў Еўропе пераважаюць. І мы разумеем палітычныя аргументы, вось якія ясныя для нас, чаму важна, каб быў беларусам кісларод, каб беларусы маглі ездзіць у Еўропу, дыхаць вось гэтай еўрапейскай дэмакратыяй, бачыць Еўропу не праз прызму прапаганды, а на ўласныя вочы. Але, на жаль, вось гэтыя стратэгічныя мэты, яны часцяком проста тонуць пад вось гэтай бяспекавай аргументацыі, якая ёсць цяпер. Ну і па шчырасці гэтая аргументацыя не беспадстаўная, не на пустым месцы, гэта не некая там ксенафобія. Часцяком так тут ёсць рэальна, разумею, чаму пра бяспеку Еўропы хвалююцца. Але ясна, што беларусам, якія ў выніку трапляюць у неабходнасць стаяць яшчэ больш у чэргах, ад гэтага, мякка кажучы, канешне, не лягчэй, і стратэгічна для Беларусі, на жаль, гэта не так і добра, колькі разоў тут не разумею усе прычыны. Вадзіме, вось наш калега Руслан Ігнатовіч літаральна некалькі хвілін таму, уводзячы аўдыторыю ў тэму, адзначаў таксама, што з боку дэмакратычных сілаў назіраецца такое маўчанне вось на гэтую тэму.
хаця і дыяспара таксама звярталася да прадстаўнікоў дэмсілаў. І ў прыватнасці нашы реагуюць таксама на гэта нашыя гледачы. У прыватнасці Вожык Патрыёт піша: дык а што мусяць казаць дэмсілы тым жа літоўцам? Супрацоўнічайце з рэжымам? І вось я перафармулюю ўсё разам у такое пытанне: дык а ввогуле ці ёсць сэнс сёння звяртаць увагу на маўчанне альбо, магчыма, гаварыць пра бяздзеянне беларускіх дэмакратычных сілаў? Ці яны ў стане ўвогуле штосьці зрабіць у гэтай сітуацыі, альбо гэта все-таки пытанне іншага парадку, пытанне нацыянальнай бяспекі, і тут беларускія дэмсілы не дарацца літоўцам? Я б сказаў, тут заўжды патрэбна, канешне, шукаць вельмі непросты баланс. Па-першае, я адзначыў, што, наколькі я ведаю, беларускія дэмакратычныя сілы далёка не бяздзейнічаюць, і ўсе гэтыя пытанні так на кантроле, на гэта звяртаюць увагу, у тым ліку дзякуючы і увагі медыя, за што дзякуй і Белсату, гледачам Белсата. Я ведаю, што беларускія дэмсілы клапаціліся і адносна прыезду аўтобусамі, і адносна розных абмежаванняў, якія вводзіліся на аўтамабілі. Разам з тым трэба разумець, што у беларускіх дэмсілаў таксама ёсць лімітаваны рэсурс, у тым ліку рэсурс магчымасці ўплыва на палітыку тых краінаў, якія ажыццяўляюць. І, скажем так, у беларускай палітыцы ёсць людзі, якія разумеюць, што абараняючы інтарэсы беларусаў, безумоўна, але важна заставацца проста рэлевантнымі для Еўропы, бо чалавек, які будзе сёння казаць: адкрыйце ўсё, не звяртаючы увагі на бяспеку, ён не будзе ў Еўропе ўплывовым. І, умоўна кажучы, вось тут нават там стрымаюся ад ці хвалебных, ці крытычных імёнаў, але ёсць у беларускіх дэмсілах палітыкі, якія вось проста ходзяць і кажуць: мы хочам, каб Еўропа адкрыла межы, і ўсё проста патрабуем гэтага. Яны гэтага не дабіваюцца і выглядаюць фактычна маргінальна. Ёсць палітыкі, якія гэта адвакатуюць карэктна, не надта публічна, разумеюць таксама гэтыя бяспекавыя прычыны, і ім атрымоўваецца дабівацца нейкіх, хай сабе не такіх вялікіх, хацелася б, але саступак. І, умоўна кажучы, калі вось такія больш мейнстрымныя палітыкі дэмсілаў пачнуць вось гэтак жа сабе весці, проста, ведаеце, як прыгожыя, такі нармальныя палітыкі-папулісты, проста казаць, зрабіць вось тое, што хочуць мае выбарцы. Гэта прывядзе да таго, што ім удасца паўплываць на еўрапейскія рашэнні, так як ім удаецца паўплываць у іншых сферах. І хутчэй гэта прывядзе да таго, што гэтыя палітыкі стануць такімі ж фактычна маргінальнымі, як тыя, якія не разумеюць еўрапейскі кантэкст. І я баюся, што хутчэй другое. І ясна, што вось людзям, якія зараз згубілі свае квіткі, губляюць далейшыя свае рэйсы, што ў іх было ў Еўропе запланавана, ад гэтага абсалютна не лягчэй. Але справа ў тым, што на жаль, у Беларусі вельмі абмежаваны рэсурс. Беларускія дэмакратычныя палітыкі не могуць да нечага прымусіць суседнія краіны, бо звычайна за палітыкам стаіць яго краіна, яе эканоміка, яе магчымасць уводзіць нейкія абмежавальныя меры ў адказ і так далей. З гэтым лягчэй працаваць. А беларускія дэмакратычныя палітыкі маюць свой маральны аўтарытэт, яны не могуць да чагосьці прымушаць Еўропу. Тое самае я таксама з тымі самымі еўрапейскімі чыноўнікамі размаўляю, я таксама іх не змогу прымусіць. І ў гэтым сэнсе, мне здаецца, гэта стратэгічна, я проста скончу, стратэгічна нагадвае, наколькі важна вяртацца ў сваю краіну, мець ёй уладу, каб мець магчымасць абараняць інтарэсы беларусаў, у тым ліку ў Еўропе. Вадзіме, між тым, будзе несправядліва гаварыць пра тое, што дэмсілы маўчаць і пры гэтым не згадваць, дык а што ж робяць тыя, з-за каго у гэтыя абмежаванні ўвогуле і вводзяцца. Рэжым Лукашэнкі, ён жа таксама павінен быць зацікаўлены ў тым, каб не было такой транспартавай блакады, бо вось так яны хваліліся зусім недавно, што мільёны замежных турыстаў да нас едуць у Беларусь, а гэта жывыя грошы, гэта інвестыцыі, які не трэба вяртаць. І што, атрымаецца, замежныя турысты больш да нас не паедуць? Чаго ж маўчыць Лукашенка і ягоныя прадстаўнікі? Я яшчэ раскажу, што хоць лукашэнкаўская прапаганда і любіць хваліцца тымі замежнымі турыстамі, пакупнікамі, але па шчырасці Лукашэнку пляваць, ці могуць беларусы выязджаць у Еўропу і на якіх умовах, і ці не дрэнным на межах. І калі мы пачынаем казаць, што тое, што праблема на мяжы, што гэта адказнасць беларускіх дэмсілаў, то ўсі, хто так мяркуе, я віншую, асабіста адносна гэтых людзей прапаганда перамагла і змагла ў гэтым пераканаць. Бо ясна, што ёсць першапрычыны,
Можна згадаць міграцыйны крызіс на мяжы, які абсалютна штучна кіраваны з Менска, з Масквы, мы гэта бачым. Можна згадаць тыя самыя вучэнні, якія праводзяцца, і можна згадаць, як мінулыя вучэнні Захад фактычна праз паўгады перараслі ў тое, што расійскія войскі з тэрыторыі Беларусі атакавалі ўкраіну, і таму цяпер усе, хто пра гэта клапоцяцца, не алармісты, а бачаць канкрэтныя рызыкі. За ўсё гэтага гэтыя абмежаванні адбываюцца, і гэта, канешне, важна не забываць. І таму абсалютна важна так лабіяваць беларускія інтарэсы, адвакатаваць, вельмі важна стратэгічна даводзіць, чаму беларусы ў Еўропе гэта стратэгічна важна, але таксама так існуюць межы магчымага, і мне таксама вельмі сумна, што вось так адбываецца, што у выніку закладнікамі атрымліваюцца проста людзі, якія сёння так згубілі штэ квіткі і не могуць нармальна даехаць. Гэта праблема. Але так, на вялікі жаль, гэта проста вынік таго, якой сітуацыі апынулася сёння Беларусь. Ну, так, і плата, так, за то. Дзякуй вялікі. Ну, Вадзім, 9% у нас толькі лічыць, ну, як ты кажаш, ахвяры прапаганды, што вінаваты ў гэтым ціханаўская з Ватушкам. Так, дзякуй вам. Ну, ахвяры прапаганды ці боты прапаганды, але так, вельмі важна проста гэта тлумачыць, каб заўжды гледачы памяталі, дзе прычына, а дзе наступства. І прычына — гэта рэжым Лукашэнка. Так, дзякуй вялікі. Вадзім Мажэйка, палітычны аглядальнік, быў з намі на відэасувязі.